Слова у сварцы з падлеткам не хапіла і ў справу пайшлі кулакі. У Ветцы звольнілі начальніка мясцовай міліцыі за інцыдэнт, які адбыўся яшчэ ў красавіку. У непрацоўны час падлетак на заўвагу міліцыянта адказаў грубасцю. У адказ той яго ударыў. Вось бадай і ўсё, што вядома. Ад каментароў адмаўляецца нават маці пацярпелага хлопца, спасылаючыся на распачатую крымінальную справу. Следствие. Уголовное дело идет. Я информацию, которую могу давать. На старонцы ж мясцовага раусу ў інтэрнэце на месцы начальніка установы цяпер пазначаная незанятая вакансія. Звальненне папярэдняга кіраўніка веткаўскай міліцыі Уладзіслава Антоненкі пацвярджаюць і ў гомельскім аблвыканкаме, аднак прычынаў не называюць. Ён сёння на вуліцы пабіў одно дзіця, а заўтра ён будзе катаваць іншых людзей па іншых справах, у тым ліку і па крымінальных, да? То бок гэта паказвае, што гэты міліцыянер не стрыманы ў першую чаргу і ён можа не кантраляваць у пэўных выпадках свае дзеянні і паступкі. У следчым камітэце ж і ўвогуле не згадваецца ані імя, ані пасада задзіры ў пагонах, якую той займаў на момант здарэння. Следчы разбіраюцца ў абставінах канфлікту, які адбыўся ў Ветцы паміж беспрацоўным мясцовым з жыхаром 1979 года нараджэння і непоўнагадовым 2001 года нараджэння. На гэты момант праводзіцца комплекс следчых да іншых працэсуальных дзеянняў, накіраваных на высвятленне аб'ектыўнай карціны здарэння. Між тым маўчанне гуляе не на карысць праваахоўнікаў. Стрёмно, страшно. Милиция должна защищать, а не избивать. Я такого милиционера просто засудил и все. Лишил бы его всех полномочий, и что больше никогда в жизни не работал в такой структуре. За оскорбление сутки дали или что-то. Да и все. А зачем руки распускать? Всем запрещено порушать, а им что можно? Плохо. Все должны соблюдать закон. Тым часам інфармацыя пра гвалт людзей у пагонах над простымі грамадзянамі, у тым ліку дзецьмі, у незалежныя медыа трапляе ўсё часцей. Паводле былога кіраўніка міліцыі Віцебшчыны Мечыслава Грыба, ягоных ранейшых калегаў разбэшчвае беспакаранасць, гарантаваная ўладамі за бяздумнае выкананне яе часцяком злачынных загадаў. А таму і змяніць міліцыю да лепшага без агульных зменаў у краіне немагчыма. Таму што у нас аўтарытарная ўлада, милиция, органы внутренних дел подпорядковываются этому режиму, и они отказаны перед этим режимом, они служат этому режиму, они не служат народу, их с народом ничего не связывая. Народ их не обирая, народ их не призначая, и они перед народом не справаздачныя. Адзінае, што народ дакладна для міліцыі робіць, корміць яе. Вось толькі ці для таго, каб замест удзячнасці атрымаць у адказ удар кулаком ці дручком. Валер Руселік, Белсат.